ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пана з вами. І з Духом Твоим. Уся земля поклонится Тебе и заспевает Тебе, и прославить имя Твое. Гэтымі словамі антифони на виход розпочинаємо святу імшу у другую звичайну неділю. В хвилині тишини проставимо Пану Богу молитви і інтенції, з якими сьогодні приходимо у святиню Божую. Падчас гэтай святой імшы я молюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Мар'яна Дэжык, якога вспамінаем у першую гадавіну пасля яго смерці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што згрэшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры. Няхай зміласць над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Покой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иису Христе, Иису Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria, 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 Gloria in excelsis
Тебе грехи свету, прими моление наше, яки святиш праворучайца, змилуйся над нами. О, только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым ухваля Бога Отца. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею. Выслухай ласково просьбы Твоего народа и одари наши часы с упокоем. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарит у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Самуеля. У ті дні Самуель спав у святині Пана, де знаходився ковчег заповіту, і покликав пан Самуеля, а той отказав: «Вось я», і побіг до Елія, і сказав: «Вось я, ти мене кликав». Елі отказав: «Я не кликав тебе, вернися і спи». І он пойшов і лег, але пан покликав знов: «Самуель». Устав Самуель і пойшов до Елія, і сказав: «Вось я, бо ти мене кликав». Той отказав: «Я не кликав тебе, сыне, вернися і спи». Самуэль ще не познав пана, і слово пана ще не відкрилося йому. Тоді пан повторив третій раз свій заклик: «Самуель». І он встав і пішов до Елія і сказав: «Вось я, бо ти мене кликав». Елі зрозумів, що це пан кличе хлопця, і сказав Елі Самуелю: «Іди спать, а коли знов тебе покличе, откажи. Кажи, пані, бо слухає слуга твой». Пойшов Самуель і лег спать на своєму місці. Прийшов пан і став, і покликав, як перед гэтым: «Самуель, Самуель». Самуель отказав: «Кажи, бо слухає слуга твой». Самуель рос, а пан був з ним. Не дозволив Самуель ніводному його слову упасти на землю. Гэта Слово Божие. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Я твердо сподівався на Пана, и он схилился надо мною и почув мой крик, и поклал мои в устны новую песню, спев хвалы нашему Богу. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Ах, дары приношения Ты не пожадал, але Ты открыл мне в уши. Усе спаления хвяры за грех Ты не потребуешь. Тады сказал я: «Вось иду».
Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. У початку книги написано про меня, я пожадал исполнять Твою волю, и Твои законы живут у сердце моим. Я обвещал Твою справедливость на великим сходе, и не закрывал устнов своих, Ты это ведаешь, о Пане. Приходжу, Боже, сповнить Твою волю. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, тело ж не для распусты, але для Пана, и Пан для тела. Бог увоскресил Пана, увоскресите нас силою Своей. Хіба не ведаете, что тело ваше – это частки Христовые? А той, кто злучается с Паном, становится одним духом з Ним. Утекайте от распусты. Усялякі грех, які чинить чоловік, ёсць поза телом, а распустник грашить супраць уласнага тела. Ці не ведаеце, што целы вашыя – гэта святыня Духа Святога, які ў вас, якога вы маеце ад Бога, і што вы не належыце сабе самім, бо вы куплены за вялікую цану. Таму слаўце Бога ў целе вашым. Гэта Слово Божие. Знайшли Месію, гэта значыць Христа. Ласка і праўда сталіся праз Яго. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powódle Jana. U той час стаяў Ян Хрысціцель і двое з вучняў ягоных, і калі ўбачыў Езуса, які ішоў, сказаў: «Вось ягнё Божае». І пачулі двое вучняў яго, што ён сказаў, і пайшлі за Езусам. А Езус, азірнуўшыся і ўбачыўшы, што яны ідуць за ім, сказаў: «Чаго шукаеце?» Яны сказалі яму: «Рабі», што азначае настаўнік, «дзе жывеш?» Ён сказаў ім: «Ідзіце і ўбачыце». Яны пайшлі і ўбачылі, дзе ён жыве, і засталіся ў яго ў гэты дзень. Было ж каля 10 гадзіны. Андрэй, брат Сымона Пятра, быў адным з двух, якія пачулі ад Яна пра Езуса і пайшлі за ім. Знайшоў ён спачатку брата свайго Сымона і кажа яму: «Мы знайшлі Месію», гэта значыць Хрыста, і прывёў яго да Езуса. Езус глянуў на яго і сказаў: «Ты, Сымон, сын Яна, ты будзеш названы Кефас», што азначае Пётр, скала. Гэта слова Пана. Мілаваныя ў Хрысце Пану, дарагія браты і сёстры, сённяшняе Божае Слово вельмі моцна насычана тэмай паклікання. У першым чытанні чулі, як Бог клікаў Самуэля
На што ён адказвае: «Кажы, бо слуга твой слухае». Рэфрэн паўтаралі: «Прыходжу, Божа, споўніць тваю волю». Кожны з нас, нараджаючыся на гэты свет праз хрост, удзельнічае ў пакліканні да святасці, у пакліканні да спаўнення волі Божай. І ў другім чытанні чулі, што цела наша — гэта святыня Духа Святого. Яшчэ раз пацвярджэнне таго, што кожны з нас пакліканы да святасці. Жыць ужо тут на зямлі, весці гэта годнае жыццё, годнае Божае жыццё. І Евангелія, у якім мы чуем пакліканне да службы Божай, пакліканне першых апосталаў, якія пайшлі за Езусам, якія абвяшчалі Божае Слова, якія накіроўвалі людзей да Бога, якія навярталі людзей праз свае, не праз свае словы, але праз тыя словы, Божыя словы, якія яны абвяшчалі, таксама праз цуды, якія пасля чынілі, пра якіх далей будзем у наступных нядзелях, разважаць, чытаць і слухаць. Менавіта тэма паклікання. Калі разважаць над пакліканнем, адразу ж такое, што пакліканне — гэта да святарскага жыцця, манаскага, да місіі і так далей. Не, пакліканне — гэта таксама, калі ўзяць 7 сакраментаў, апошнія 2 сакраменты сацыяльнага служэння, сужанства і святарства. Гэтыя 2 сакраменты можам назваць таксама сакраментамі паклікання. Хтосьці пакліканы да жыцця ў сям'і, а хтосьці пакліканы да служэння Богу і людзям. Але ўсіх нас аб'ядноўвае адно пакліканне — пакліканне да святасці, пакліканне прабываць у валадарстве нябесным. І вось менавіта пра гэтае пакліканне. Калі, прадставім сабе, біскуп назначае ксяндза ў пэўную парафію, я са свайго прыкладу, бо такое ўжо дасведчыў, біскуп звоніць, гаворыць: «Слухай, прыедзь, трэба паразмаўляць адносна персанальных зменаў». Прыязджаеш, з біскупам сядаеш, гаворыш: «Вось, было так», за страўца пераходзіш у ліду. Добра, дзякуй за давер, і пайшоў з паслухмянасці. Калі, напрыклад, прэзідэнт назначае якогосьці міністра, таксама па тэлефоне вызначае, звоніць, запрашае, напэўна, гэта так адбываецца, маем добрую надзею, што менавіта так адбываецца. Ці гэты чалавек, зможа адказную пасаду, пэўную, должнасць заняць, ці зможа, ці патрафіць, напэўна, размаўляе і пасля толькі вызначаецца. Таксама пакліканне менавіта служыць у лідзе фары ці быць там міністрам, таксама пэўна свайго роду пакліканне, бо несем службу. Але з гэтым Божым пакліканнем трошкі інакш адбываецца. Бог не звоніць нікому па тэлефоне, не гаворыць: «Будзеш ты бацькам ці маці, ці будзеш святаром». Не. Бог дае пэўныя знакі, Бог дае пэўныя абставіны, пэўных людзей, а можа нават і дзесьці унутры гэты наш голас, сумленне нам падказвае, што лепш, да чаго я пакліканы. Менавіта паўтаралі рэфрэн: «Прыходжу, Божа, споўніць тваю волю». Не сваю, але тваю, Божа, волю. Ведаеце, хацеў бы расказаць таксама такую адну гісторыю, праўдзівую гісторыю, якая адбылася, ужо у гісторыі яна засталася. Пэўны малады хлопец, якога звалі Луі, які жыў у Францыі, хацеў уступіць у манаскі ордэн францысканцаў. Прыйшоў да адказнага, мадэратара, шалажонага, які ў гэтым кляштары адказваў за прыняцце новых хлопцаў гэтых у навіцыят. І пасля доўгай размовы адмовіў гэтаму маладому хлопцу у тым, што ён пакліканы, адказ наступны быў, што ён не пакліканы бачыць, што гэта пакліканне яго на іншае, што, напэўна, пакліканы да сям'і, да сямейнага жыцця. Напэўна, расчараванне, можа, дзесьці нават і злосць, што чаму менавіта так, што не прынялі яго. Але згадзіўся з тым,
на другім канцы Францыі дзяўчынка Залі Марыя, якую звалі, хоча ўступіць у манаскі ордэн жаночы, хоча прысвяціць сваё жыццё служэння Богу і людзям. Таксама генеральная сястра, якая прымала, робіць выснову, што гэтая дзяўчына не паклікана да жыцця ў супольнасці, да гэтай службы манаскага жыцця, і адмаўляе ёй. Праз нейкі час гэты Луі сустракае Залі Марыю, улюбляюцца адзін у аднаго, засноўваюць сям'ю, іх нараджаецца 5 дзяцей, 5 дзяўчынкаў. Адна з іх, якую мы вельмі добра ведаем, якую завуць святая Тэрэса, дзіцятка Езус. Папа Францішак гэтую сям'ю, Луі і Залі, ставіць у прыклад як таксама святасці бацькоўства, святасці сям'і, што менавіта ў такіх святых Божых сем'ях нараджаюцца таксама добрыя пакліканні да службы Божай. Таму менавіта часам мы думаем, што мы пакліканы быць, не ведаю, жыць у сям'і, ці наадварот быць святаром ці манахіняй, а на самай справе, можа, трэба паслухаць голас Божы, які ўва мне ёсць. Не заглушаць яго, а чытаць знакі часу, якія Бог дае мне. Бог не будзе званіць, не будзе гаварыць, скажам, канкрэтна, але менавіта праз тое, што мы адкрываемся на Духа Святога, праз тое, што мы давяраем Богу, праз тое, што мы сапраўды стараемся выконваць і спаўняць волю Божую у нашым жыцці. Таму менавіта сёння падзякуем Пану Богу за тое пакліканне, якое мы ўжо маем, якое мы ўжо атрымалі ад Бога. А для маладых людзей не бойцеся. Не бойцеся сапраўды даверыцца Богу. Бо хто даверыўся Богу, той 100% не прайграў. Бог паклапоціцца аб тым, каб ты быў шчаслівы. Не бойся. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага, адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святлого святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, насуднага Отцу, з якого ўсё сталося. З'явився Духа Святого, з Діва Марії, і стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтськім Пілаті, був замучений похований, і на третій день воскрес, обвали Писання, взошел на небо, сидіть праворуч Отця, знов прийде в хвалі, судить живих і померлих, його благодарству не буде конца. Вера в Духа Святого, Пана і Животворця, і з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв праз пророк. Віру в один святий католицький і апостольський костюм, визнаю один хрест для відпущення грехов, я чекаю воскрешення померлих і життя вічне. Бог показывая нам праз Иисуса Христа свою любовь, узнесем до Его наши просьбы. Молимся за паўсюдны касцёл, каб абвяшчаючы Евангелие Христа ў свеце, Ён вёў людзей да пазнання праўды. Цябе просім. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны належным чынам ацэньвалі і падтрымлівалі хрысціянскія каштоўнасці. Цябе просім. Молимся за бацькоў, якія вырашылі ахрысціць сваіх дзяцей, каб яны не забываліся таксама пра іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Молимся за хворых і терпячых, каб яны адчулі блізкасць Езуса Христа, спазналі Яго любоў і ў Яго шукалі падтрымкі. Цябе просім.
молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб чарговы літургічны перыяд наблізіў нас да Хрыста і да нашых бліжніх. Цябе просім. Молимся об ласцы жыцця вечнага для памерлага Мар'яна Дежык у першы год пасля яго смерці. Цябе просім. Добры Боже, выслухай нашыя малітвы, каб мы былі вернымі Тваім запаведзям і сведчылі аб Твоей любові уласным прыкладам праз Хрыста Пана нашага. Освіць дорогой мой, хоть бы на один крок, и не позволь мне в месяц стать. Ciągle czekam na cud, abyś nowe pragnienie w moje serce wlać. Oświeć drogę mą, choćby na jeden krok, i nie pozwól mi w miejscu stać. Ciągle czekam na cud, abyś nowe pragnienie w moje serce wlać. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. А так само на користь нам. Пане наша Божа, да помажи нам годно удзельнічаць у гэтых святых таямніцах. Бо калі мы складаем евхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Госанна, Госанна, на вышинях, Госанна, Госанна, на вышинях. Благословенный, кто приходит в имя Пана. Госанна, Госанна, на вышинях. Госанна, Госанна, на вышинях. Госанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, краніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Хрыста, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягвали. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, его допоможным біскупом Юзефом и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надійного воскрешення, про тежик Мар'яна і про усіх, хто у Твою ласку одійшов з гэтага свету. І дозволь ему бачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом Ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб за ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праса Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святым будь имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдельного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцу нашего Иисуса Христа. Благодарствуй и моc. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе святу грехи, змилуйся над нами, змилуйся.
баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленная, покликанная на вечеру егоную. Пане, я не варты, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и здравия душу мою. Знала ли ты, Мария, что твое дитя пойдет по водам моря? Знала ли ты, Мария, что твое дитя спасет от зла и горя? Знала ли ты, что твое дитя откроет нам Творца, рожденный Сын Тобою, освободит тебя. Знала ли ты, Мария, что твое дитя ему даст прозрение? Знала ли ты, Мария, что в руке его душевных боль смирение? Знала ли ты, что малыш твой средь ангелов ходил, и склонясь над ним с любовью, ты целовала Божий лик? Слепой прозри, глухой услыши, и мертвый оживет. Хромой пойдет, немой споет, прославит Господа. Знала ли ты, Мария, что твое дитя Господь всего творения? Знала ли ты, Мария, что твое дитя судья над всей вселенной? Знала ли ты, что твое дитя есть Агнец Божий Сын, младенец спящий в яслях, нам истину
со мною, застанься со мною. День за днем, ночь jeszcze ciemniej, sumuję po Tobie, słów nie mają, ale nie kaju все, что засталося мне, будет для Ciebie, прославляю, а Ты застанься со мною, а Ты застанься со мною, а Ты застанься со мною, застанься со мною. Молимся. Panie nasze Boże, napełni nas duchem Twojej lubowi i u swojej dobryni zjadnaj усіх, кого Ty поселил одним хлебом небесным, праз Христа Пана нашего. Panie Jezu, przez zastupnictwo Maryi, Matki Twojej, jaka narodziła Ciebie z любов'ю, a tak samo przez zastupnictwo świętego Józefa, człowieka dowieru, jaki opiekował się Tobою после narodzinu, прошу Ciebie u intencji tego nienarodzonego dziecięcia, jakie duchownie chcę usanowić, jakie znajduje się w niebezpieczeństwie abortu. Прошу, daj jego батькам любов i odwagę, aby oni nie zabijali swojego dziecięcia, a покинули йому життя, якое Ty sam этому dziecięciu предвизначил. Amen. Послухаємо об'яви. Святий Różaniec na гэтым тыдні просім правесці наступныя różańcowe групы. Панядзелак Маці Божай Кормячай, у аўторак успамогі веравызнаўцаў, у сераду Маці Божай Ласкавай, у чацверг Каралевы мучанікаў, у пятніцу Святой Сям'і, у суботу Маці Божай Успамогі і ў нядзелю 18 гадзін Маці Божай Фацімскай. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем з 18 па 25 студзеня, перажываем тыдзень паўсюднай малітвы аб адзінстве хрысціянаў. Касцёл запрашае ўсіх вернікаў маліцца аб еднасці ўсіх вызнаўцаў Хрыста. У сваёй першасвятарскай малітве падчас апошняй вячэры Езус Хрыстус прасіў сам: «Ойча святы, не толькі за іх прашу я, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як Ты, Ойча, ва мне, а я і я ў Табе». Гэта моцнае прагненне сэрца Езуса, таму, молячыся ў гэтай інтэнцыі, мы таксама прымаем актыўны ўдзел у рэалізацыі гэтага Божага прагнення. 21 студзеня успамін святой Агнешкі Панны і мучаніцы. Паводле старажытнага звычаю ў гэты дзень папа рымскі пасвячае 2 ягнятаў, з воўны якіх робіцца палій. Гэта знак улады арцыбіскупа. Наступная нядзеля, 24 студзеня, сусветны дзень малітвы за хворых праказаю. Гэта таксама сусветны дзень сродкаў масавай інфармацыі. Прынимаем запрашэнне на каляду, на душпастарскую візітацыю. Спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем, просім прыносіць у закрыстыю. Таксама можна запісацца індывідуальна. У звычайныя дні ад панядзелку да пятніцы наведваем ад гадзіны 16, а ў суботу ад 12. Шчыра дзякуем за магчымасць наведаваць вашыя дамы і памяшканні, за сведчанне веры і за вашую адкрытасць. На гэтым тыдні наведаем парафіян з наступных вуліц. Панядзелак, улица Свердлова, Каперніка
Игнатова, дом 20, 24, 11, 31, Мицкевича 40, 13, 24, 42, Набережная, дом 1, корпус 3, дом 2, корпус 3, Набережная, дом 1, также дом 3, корпус 1 и корпус 3. В Аўторак, улица Космонавтов, дом 2, 2 корпус 1, 6 корпус 2, 6 корпус 1, 12 корпус 2, дом 16, корпус 2 и 3 и 18 корпус 1, а также улица Жабинского, Кутузова, Вильнюсская и 1 Вильнюсская. У середу отведаем парафиян с переулка Колхозный, 2 переулок Свердлова, переулок Свердлова, 5 декабря, Чкалова, Калинина, Генерала Беды, Мясникова, Чернышевского, 2 переулок Чернышевского, Крупской, Гоголя, Роза Люксембург, а также Советская, дома 30, 38, 39А и дом 42. И в среду также улица Кирова, дом 10 и 5А. В четверг улица Пугачева, Гагарина, Колхозная, 7 ноября, дом 8, корпус 1, дом 12, 10, корпус 1, а также проспект Победы, дома 27, 68, 3, 205, дом 1 и 29, улица Ленинская, 7А, дом 7, 21, улица Тавлая, 31, Фрунзе, 16, 8 марта, дом 3, улица Чехова. В пятницу Спорковщина, Малейковщина, улица Садовая, Новоселки, улица Зеленая, 4, Донского, Полночная, Краснодонцев, Радюка, Суворова, Воздушная, улица Лупова, 10, корпус 3, Вишневая, Айвазовского, улица Шубина, Труханова, 25, Ленинская, Качана, 12, корпус 1, дом 8, Качана, корпус 2, 10, корпус 1. И в субботу в Йотках. З раскладом каляды можна азнаёміцца на дошцы аб'яваў, выходзячы з касцёла. У закрысты можна набыць грамнічныя свечкі. Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзенае ахвяраванне, за ўсялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць, даручаем усіх вас, Езусу милосердному, про заступництво Мати Божией Лидской. Ну а сейчас будет награждение тех, которые принимали участие в конкурсе «Вифлеемские ясли», своими руками это все делали. Хочу сказать, что была специальная комиссия, жюри, все серьезно смотрели, как оценивали. Получилось так, что 2 первых места, 2 вторых места и 2 третьих места. Но сразу хочу сказать, когда смотришь на эти все поделки, эти вифлеемские ясли, сразу нужно сказать, что они сделаны с большой любовью, с любовью к Богу. И самое главное, с такой живой верой. Потому что я уверен, что когда дети вместе со своими родителями делали вот эти вифлеемские ясли, они не только делали какие-то там поделки, да, видно было, что они вкладывали в это всю душу, сердце, а значит, они приготавливали через вот такое свое дело, приготавливали место для Бога тоже, да, в своем сердце, в своей душе. Поэтому это свидетельство веры, и большое спасибо всем тем, которые приняли участие в этом конкурсе. И первое место заняла семья Милюшкевичей и семья Жигадла. Поздравляем их. Может, подойдут сюда и покажут свои поделки, свою поделку.
ближе к алтарю. У них такая большая поделка, настоящие вифлеемские ясли. А может, вы тоже? Я думаю, что в таких яслях Иисусу тоже очень было комфортно, если бы такое вот сделали, да? Поэтому очень-очень рады за вас. Это первое место. Второе место Сыч Трофим и Смирнова Эвелина. Пожалуйста, тоже за своими отделками. Потом придет за подарком. И третье место призовое Киене Александр и Андрей Нехведович. Еще раз огромное спасибо всем тем, которые принимали участие в этом конкурсе. Ну и приглашаем на следующий год, чтобы было участников больше в этом конкурсе. А цяпер на радаснае перажыванне калядных спаткання ў наших домах, таксама на тыдзень працы і абавязкаў прымем Божие благословение. Pan z wami, niechaj błogosławić was Bóg Всемогутный Ojciec, i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrysta. Zdaje mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkich, którzy zaśpiewali Mu. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, dziś niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, dziś niech kolęduje z nami cały świat. Tak kolędy jej ofiary szumią drzewa, cały świat kolędy Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, dziś niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędy Jezusowi, dziś niech kolęduje z nami cały świat. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечное. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечное. Аминь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент,
праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амен. В імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Похвалёны Иисус Христос. Карточки деткам будут на уроке, кто был. Хорошо нам ши? А сейчас вот эти детки, придите сюда, сделайте общую фотографию с князем Пробуштом. Хорошо? Можете все стать. Хотите все детки. Первые с ясельками своими вперед, а все детки, которые в костелке, можете стать на фотографию с князем Пробуштом.